Якая непрыемная гісторыя здарылася з эксперткай офіса Ціханаўскай і да чаго тут Роман Пратасевіч? Як цяпер працуюць спецслужбы Лукашэнкі і за што будуць судзіць цэлую сям'ю беларусаў? Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Лукашэнкаўцы паспяхова развялі яшчэ адну ахвяру з ліку сваіх палітычных апанентаў. У эфіры сваёй праграмы прапагандыст Роман Пратасевіч паказаў відэа, на якім маладая паліталагіня, экспертка офіса Святланы Ціханаўскай і член каардынацыйнай рады Аліна Харысава дае згоду на супрацоўніцтва са службай бяспекі Украіны. Пасля Пратасевіч нават прадэманстраваў вытрымкі з яе паведамленняў, перасланых нібыта куратарам. На самай справе, як вы ўжо здагадаліся, гэта былі не куратары, а ці то беларускія КДБшнікі, ці то прапагандысты. Сама Харысава патлумачыла, што да яе звярнуліся нібыта з СБУ яшчэ ўвосені. Дзяўчына кажа, што на той момант яна была ў вельмі ўразлівым стане праз шэраг асабістых праблем. У тым ліку яе сваякоў у Беларусі затрымлівалі супрацоўнікі КДБ, а ёй самой пагражалі. Паводле Харысавай, так званы прадстаўнік СБУ на працягу некалькіх дзён угаворываў яе пайсці на кантакт, пераконваючы, што гэта робіцца, каб Украіна і беларускія дэмакратычныя сілы наладжвалі супрацу. У выніку дзяўчына давала суразмоўцу нейкія каментарыі, але цяпер яна кажа, што не злівала ніякіх інсайдаў і прамаўляла тое, што казала публічна ў эфірах медыа. У выніку сюжэты пра Харысаву цяпер круцяць па СТБ з глумлівымі каментарыямі Романа Пратасевіча, а сама дзяўчына спрабуе пераканаць усіх у сваёй невінаватасці і кажа пра гатоўнасць прайсці паліграф. Офіс Святланы Ціханаўскай у сваю чаргу прыпыніў супрацу з Алінай і праводзіць дадатковую праверку. Дарадца Ціханаўскай Франак Вячорка таксама падкрэслівае, што Аліна Харысава не з'яўлялася штатнай супрацоўніцай, а ўзаемадзейнічала з офісам на валанцёрскіх пачатках. Цэлую сям'ю з Мінска будуць судзіць па вельмі сур'ёзных крымінальных артыкулах. Муж і жонка Дмітрый і Тацяна Корсакавы ўжо знаходзяцца за кратамі ў СІЗА, а іх дачку Пелагію плануюць судзіць завочна. Гэтая гісторыя вельмі дзіўная. 57-гадовая Тацяна Корсакава працавала выхавальніцай дашкольнай адукацыі ў дзіцячым садку нумар 518. Яе муж, 58-гадовы Дмітрый Корсакаў, працаваў у тым жа садку рабочым. Мяркуючы па сацыяльных сетках, раней мужчына ганяў аўтамабілі з-за мяжы. Іх дачцэ Пелагіі 28 гадоў. Раней яна таксама працавала ў дзіцячых садках, а пасля ўладкавалася ў мінскае кафэ на Куйбышева 22, дзе цяпер знаходзіцца Гарызонт Хаб, але апошнім часам дзяўчына жыве ва ўкраіне. Падобна, што старэйшых Корсакавых затрымалі яшчэ ў восені 2025 года. Падрабязнасці трымаюцца ў сакрэце, але ў выніку і мужа і жонку абвінавацілі ў здрадзе дзяржаве, незаконных дзеяннях са зброяй і перамяшчэнні зброі ці выбухоўкі праз мяжу. Цяпер справу рыхтуюць да суда, а сужэнцы знаходзяцца ў следчым ізалятары. Іх дачцэ Пелагіі Корсакавай таксама інкрымінавана здрада дзяржаве, але ж дзяўчына знаходзіцца за мяжой. Вядома, што яе выклікаюць у суд, але ў гэтым выпадку разгляд справы будзе завочны. Сілавікі і прапаганда пра гэтую гісторыю пакуль што захоўваюць маўчанне. Пра сяброў Лукашэнкі з'явіліся дрэнныя навіны. Яшчэ ў 2010-м ён прытуліў у Беларусі збеглых кыргызскіх чыноўнікаў, уключаючы прэзідэнта Курманбека Бакіева і прэм'ера Даніяра Усенова з іх сем'ямі. Пазней Усенаў атрымаў беларускае грамадзянства і змяніў імя на Данііл Урыцкі, а таксама нейкі час адпрацаваў кіраўніком беларускай біятэхналагічнай карпарацыі, адкуль сышоў са скандалам, калі за адсутнасць чаканых вынікаў яму панізілі зарплату. Тым часам сын збеглага прэм'ера Урмат Усенаў рабіў зусім іншую кар'еру, і цяпер яго арыштавалі ў Казахстане. Усенава малодшага змясцілі ў СІЗА як мінімум на 2 месяцы. Вядома, што ён праходзіць падазраваным па справе аб незаконнай прадпрымальніцкай дзейнасці і стварэнні транснацыянальнай арганізаванай злачыннай групоўкі. З'явіліся новыя падрабязнасці таго, як працуе КДБ па маштабнай справе супраць студэнтаў ЕГУ. Паводле праваабаронцаў вядома ўжо пра больш чым 30 ператрусаў і допытаў па ўсёй Беларусі. Да бацькоў студэнтаў прыходзяць як дадому, так і на працу. Шукаюць любыя дакументы, якія указваюць на сувязь з універсітэтам, а таксама загадваюць бацькам проста ў прысутнасці супрацоўнікаў званіць сваім дзецям. Далей слухаўку забірае спецслужбіст і папярэджвае студэнта. Маўляў,
маўляў, у вас ёсць 10 дзён, каб адлічыцца з універсітэта і вярнуцца ў Беларусь, інакш будзе крыміналка за сувязь з экстрэмісцкім фарміраваннем. Наезд на Сергея Тихановскага і адказ Марыі Калеснікавай. У інтэрв'ю тэлеканалу Белсат блогерка Вольга Такарчук выказалася пра мужа і жонку Тихановскіх. Прычым Святлану яна падтрымала, а вось па Сергею і не толькі па ім прайшлася вельмі рэзка. Может быть, у Тихановского там за время, пока он в Америке, там вдруг что-то перещелкнет, он там выйдет, попросит прощения у всех, там пойдет по какому-то пути, с которым я согласна. Ось то, что он зник, это кепска ці добра, як ты лечишь? Зник, потому что здесь он обосрался, и поэтому надо было как-то спасать ситуацию. В любой непонятной ситуации лучше исчезнуть. Я рада, пусть он побудет с детьми, выучит язык, да. Конечно, не очень хорошо, что его под мышку Прокопьев взял, конечно, тут как бы минус, да, и поэтому я ничего хорошего от Сергея и не жду, к сожалению, вот, что не будет там, ну, ничего хорошего, пока там вот тут идет зомбирование со стороны Вадима. Такарчук пракаментавала і гучную заяву Марыі Калеснікавай, якая нядаўна паведаміла, што ў 2020-м яна дзейнічала не супраць Лукашэнкі, а за беларусаў. Па такой пазіцыі блогерка таксама прайшлася, не стрымліваючыся ў выразах. А если ты за Лукашенко, ну, типа, пусть остается, но я за людей. А за каких ты тогда людей? За ибатик или за кого? Ну, за силовиков, за кого ты тогда? Потому что нормальные люди вышли и сказали: все, вали, нафиг ты нам не нужен, свой чемодан под мышку и чеши, мы сами разберемся в нашей стране. Вот тут ты нам уже. Это не против, это против. Ее долбить, долбить, долбить. А что долбить тогда? Кого долбить? Кого мы долбили в 2020 году, если не Лукашенко, а его режим? Его режим. И поэтому для меня сейчас дико вот эта смена, там, я за людей, за свободу. Ну, нет, все. Свобода может быть у нас в стране в одном случае, когда не будет режима Лукашенко. Улады Злучанага Каралеўства 25 гадоў спрабуюць выкінуць беларуса на радзіму, але ён упарта вяртаецца. Імя героя суд засакрэціў, і ў дакументах ён фігуруе проста як АМ, але ж дэталі самой справы апублічылі, і гэта сапраўдная трагікамедыя. Беларус прыехаў у Брытанію яшчэ ў 98-м годзе, калі яму быў усяго 21 год. Ён папрасіў прытулак, але атрымаў адмову. Брытанскія ўлады вырашылі выслаць яго на радзіму, і тут пачалося самае цікавае. У 2001-м хлопца пасадзілі на самалёт у Беларусь, але на мяжы ён паведаміў беларускім памежнікам нешта такое, пасля чаго тыя вырашылі, што гэты чалавек не беларус. На радзіму яго не пусцілі і адправілі назад у Лондан, і з таго моманту схема працавала бездакорна. Брытанія раз за разам спрабавала перадаць мужчыну Мінску і праз пасольства ў 2003-м, і праз тэлефоннае інтэрв'ю з беларускімі чыноўнікамі ў 2019-м, але кожны раз беларускі бок, выслухаўшы мужчыну, прыходзіў да высновы, што не можа апазнаць у ім свайго грамадзяніна і адмаўляўся выдаваць дакументы. Усе гэтыя гады наш суайчыннік пражыў у Брытаніі ў падвешаным стане, без дазволу на знаходжанне, без права працаваць, без доступу да паўнавартаснай медыцыны і на мінімальнай фінансавай дапамозе. Таксама за гэты час ён паспеў атрымаць некалькі судзімасцяў за нанясенне цялесных пашкоджанняў і незаконнае пазбаўленне волі, а таксама за падробку дакументаў і за нашэнне зброі. Менавіта на свой падвешаны стан ён і паскардзіўся. Маўляў, гэта парушае яго права на прыватнае жыццё, і Брытанія абавязана нарэшце выдаць яму дазвол на знаходжанне і дазволіць працаваць. З такімі аргументамі мужчына пайшоў у суд, і там з ім нават пагадзіліся. Але ж Вярхоўны суд адмовіў беларусу і паставіў кропку ў гэтай гісторыі. Маўляў, чалавек сам стварыў сабе такое становішча наўмыснай хлуснёй, і ўзнагароджваць яго за гэта дазволам на знаходжанне будзе значыць паказаць усім астатнім, што сабатаж уласнай дэпартацыі працуе. У выніку наш герой застаецца ў Брытаніі у тым самым падвешаным стане. Ніхто так і не змог даказаць, што ён беларус, але і брытанцам прызнаць яго таксама не хочуць. У выніку і дэпартаваць яго немагчыма, бо краіна, у якую яго высылаюць, не прызнае яго сваім, а іншай радзімы ў мужчыны проста няма. Яшчэ адзін беларус зрабіў фатальны выбар. 23-гадовы Руслан з Жабінкі закахаўся ў расіянку і пераехаў да яе, а пасля звязаўся не з тымі людзьмі, трапіў у расійскую турму і спакусіўся прапановай выйсці на волю. Ён падпісаў кантракт з расійскай арміяй, каб хутчэй выйсці з калоніі, але ўжо праз 2 тыдні прыёмным бацькам Руслана ў Беларусі паведамілі, што іх сын знік без вестак.
Тым часам вядомы мінскі архітэктар Андрусь Бездар-Макоўскі знайшоўся ў СІЗА. Ён кіруе знакамітай студыяй «Зробім архітэктс», куды сілавікі прыходзілі яшчэ ў красавіку. Тады былі затрыманыя каля 50 работнікаў студыі, але пазней усіх адпусцілі. Фірму ж абвінавацілі ў тым, што яна атрымала няўлічанага прыбытку на $6 мільёнаў. Сукупную шкоду бюджэту Беларусі ацанілі больш чым у 5 мільёнаў беларускіх рублёў. У сюжэце СТБ заявілі, што не менш за 60% ад усіх заробкаў супрацоўнікам бюро выплачвалі ў канвертах. Сузаснавальнік студыі Андрэй Макоўскі тады таксама быў затрыманы, але праз 16 сутак пасля хапуна ў сацыяльных сетках Андрэя з'явіліся пасты пра новыя праекты і меркавалася, што ён выйшаў на волю. Цяпер жа аказалася, што Макоўскі застаецца пад вартай. Учора ў яго сацыяльных сетках раптам з'явіўся вось такі допіс, цытата: «Прывітанне СІЗА. Плаціце падаткі цалкам, рабяты». Канец цытаты. Высветлілася, што такую фразу пакінула жонка затрыманага Макоўскага, якая цяпер вядзе яго акаунты. Сам жа архітэктар застаецца за кратамі. БелАЗ прэзентаваў першы ў свеце 220-тонны самазвал на газе. Для новай машыны адмыслова распрацавалі газапоршневы рухавік, спецыяльна зроблены на экалагічна чыстым паліве, а таксама кабіну новага пакалення з павышаным узроўнем камфорту, эрганомікі і бяспекі для аператара. Самазвал абсталяваны рухавіком магутнасцю 2335 конскіх сілаў, які працуе разам з электрапрывадам і сучаснай электроннай сістэмай кіравання. На прадпрыемстве адзначаюць, што выкарыстанне звадкаванага прыроднага газу дазваляе істотна знізіць выдаткі на паліва ў параўнанні з дызелем. Акрамя таго, зніжаецца колькасць шкодных выкідаў у атмасферу. Кіраўніцтва БелАЗа лічыць, што ў будучыні каля траціны ўсіх беларускіх кар'ерных машын могуць атрымаць такія газапоршневыя рухавікі. Вось такія навіны пятніцы. Нагадаем, што ў нядзелю на нашым канале выйдзе чарговы цікавы сюжэт. Таму падпісывайцеся, каб нічога не прапусціць, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў нядзелю.